мы хацелі паразмаўляць пра нобелеўскіх лаўрэатаў гэтага года, што атрымалі прэмію за нейрасеткі. Які іх унёсак у гэтую тэхналогію? Нейронныя сеткі існавалі насамрэч і да іх. У нашых галовах. І нават штучныя нейронныя сеткі існавалі таксама да іх. Вітаю, я Аня, і я біялагіня. Вітаю, а я Міша, і я не. І гэта падкаст «Біябурбалка», у якім мы шукаем адказы на простыя і складаныя пытанні пра біялогію, навакольнае асяроддзе і не толькі. Так, дарэчы, пра і не толькі. Мы з Мішам даўно заўважылі ў нашых размовах, што глядзець на рэчы цікава з розных бакоў, і ў гэтым сезоне мы падумалі больш сістэматычна гэта рабіць, таму будзем чаргавацца. Калі мы разглядаем нейкую з'яву, спачатку я буду расказваць пра яе як біёлаг ці запрашаць біёлагаў і хімікаў. А пасля я буду распавядаць пра гэтую ці падобную тэму з небіялагічнага пункту гледжання. Вось, напрыклад, першы выпуск гэтага сезона у нас быў пра нобелеўскую прэмію па фізіялогіі і медыцыне. І гэты выпуск таксама натхнёны нобелеўскай прэміяй, але па фізіцы. Яе сёлета далі Джефрі Хінтану і Джону Хопфілду за іх унёсак у развіццё штучных нейронных сетак. І вось якраз пра штучны інтэлект і нейронныя сеткі я і хацеў бы сёння паразмаўляць. Давай тады пачнем з таго, навошта тыя нейронныя сеткі ўвогуле патрэбныя. Ужо 80 гадоў плюс-мінус існуюць кампутары, ёсць праграмісты, якія пішуць пад іх праграмы, якія выконваюць розныя функцыі. Чаму гэтага недастаткова? Мне відавочна, навошта трэба нейронныя сеткі. Каб вось прадказваць 3D-структуру бялкоў, каб маляваць малюнкі, якія я сама не магу намаляваць. І каб, калі мне лянотна гугліць, я магла задаць пытанне чату GPT, і ён хутенька мне на ўсё адказаў. Хаця не заўсёды верна. Хутенька, але не заўсёды правільна, так. Ну і вось пытанне, а чаму традыцыйныя кампутарныя праграмы такога кшталта рэчы не могуць рабіць? Чаго ім не хапае? Ну, наколькі я разумею, да з'яўлення штучнага інтэлекту кампутар усё яшчэ не спраўляўся з усімі задачамі, якія фармуляваў чалавек. Ну так, тут справа ў тым, што ў традыцыйных кампутарных праграм у іх такая алгарытмічная логіка, то бок у іх павінна быць дакладна вызначаная паслядоўнасць дзеянняў, якія яны выконваюць. Умоўна кажучы, першы крок – паглядзець, чаму роўны X. Другі крок – калі X больш за пэўную велічыню, перайсці на трэці крок. Калі X менш за гэтую велічыню, перайсці на чацвёрты крок і таму далей. Так, пра алгарытмічнасць я зразумела. Сапраўды, трэба даць праграме нейкі алгарытм, які крок, за якім яна павінна рабіць, і калі папярэдні крок не адбыўся, то ўся праграма ўжо і не працуе. Ну так. Як трэба. Ёсць, ведаеш, такі стары жарт. Жонка кажа свайму мужу-праграмісту: «Схадзі, калі ласка, ў краму. Набудзь дзесятак яек, калі будзе батон, набудзь 2. Праз паўгадзіны праграміст вяртаецца і кажа: «Батон быў», і кладзе на стол 2 яйкі. Вось гэта такі прыклад алгарытмічнай логікі. Калі ёсць нейкая невызначанасць, вось не было ўдакладнена 2 чаго набыць, так ці калі дадзены ў нейкім не тым фармаце, які прадугледжаны алгарытмам, то ён не можа працаваць як запланавана. У яго няма гнуткасці. Слухай, давай дамо нейкі канкрэтны прыклад, каб гэта было зразумела слухачам. Давай. Ну вось, як мы ведаем, адна з галоўных функцый інтэрнэта – гэта каб людзі маглі глядзець на мілых коцікаў. Так? І вось уявім, што мы вырашылі паглядзець у сацыяльных сетках, напрыклад, у Твітары, якая колькасць пастоў ці твітаў у пэўных акаунтах за мінулы год утрымлівала слова «кот», каб паглядзець, наколькі папулярна зараз посціць пра катоў. Можна яшчэ параўнаць, які быў адсотак у мінулым годзе, там 2 гады таму, каб адсочваць дынаміку. Людзі сталі больш посціць пра катоў, ці менш, ці як і было. Такое вось даследаванне. Для гэтага мы можам напісаць праграму. Так, што гэта праграма будзе рабіць? Ctrl-F. Пошук. Ага, ну так, гэта называецца лабарант.
А калі праграма, то яна спачатку далучыцца да твітара, спампуе гэтыя твіты, гэтыя пасты, захавае гэты тэкст у файл, і пасля будзе браць з кожнага твіта тэкст, так, разбіваць яго па прабелах на словы. Напэўна, яна яшчэ прыбярэ там коскі, кропкі, пунктуацыю, каб не блытацца, зробіць усе літары маленькія, каб код з вялікай, код з маленькай абодва лішыліся. І пасля будзе глядзець, так, першае слово гэта кот ці не. Калі кот, тады плюс одно ўзгадванне кота, калі не, глядзім на другое слово, трэцяе слово, чацвёртае слово, даходзім до канца, і ў выніку атрымоўваем колькасць гэтых слоў код. Нават пры гэтым у беларускай мове, напрыклад, узнікаюць складанасці з тым, што трэба ўлічваць формы слова, да, там кота, коту, котом, котамі. Але, гэтыя ўсе формы яшчэ можна рукамі прапісаць. Ці кацеечка, коцічак. Ага, котічак, котачка, тут ужо пачынаюцца новыя словы, утворанае слова кот, у якіх таксама ёсць свае формы. Котачцы, коцічкамі і гэтак далей. І гэта ўжо складана уручную у праграме ўсё пералічыць. А калі мы улічым, што ў тэксце людзі, маючы на ўвазе кота, могуць ужываць увогуле іншыя словы, напрыклад, называць яго па мянушцы, там, Васька. Сігізмунд. Сігізмунд, так. Ці калі кот зрабіў нешта непажаданае, там, можа быць, не ведаю, гэта хвастатая пачвара, то тут ужо звычайная праграма кампутарная, ніяк не здолее зразумець, што гэта таксама ўсё ўзгадванне кота. Таму што ў кодзе гэтай праграмы усе гэтыя словы пералічыць немагчыма, а кантэкст яна, у адрозненне ад чалавека, зразумець не здольная. Я вось не сяжу ў твітары, але сяжу зараз, дзякуй біябурбалцы, у інстаграме, вяду інстаграм біябурбалкі, і падумала, што, канешне, лягчэй бы было выконваць гэту задачу ў інстаграме, таму што там заўсёды была фотка кота, і нават калі яго завуць Сігізмунд ці пачвара, ўсё роўна па фотцы можна здагадацца, пра каго ідзе гаворка. Але тут праблема. Так. Як навучыць кампутар разумець, што на фотцы кот. І тут вось варта задацца пытаннем, а як мы, уласна кажучы, на фотках пазнаем кота? Па вусах і вушах. І шмат чаму яшчэ. Ага, а як мы адрозніваем кота ад дзіцёнка, які апрануў маску кота? Я не магу нават словамі выразіць, як я гэта раблю. Вось, так і ёсць, што ў нас няма нейкага алгарытма, які б дапамагаў нам пазнаваць кота. Таму што можна даць вызначэнне там з'явы кот, што павінна быць два вуха, павінна быць хвост, павінны быць вусы, але заўсёды ў жыцці не ўсё так проста. Кот можа ляжаць клубочкам, і тады не бачна лапы, вушы могуць быць прыціснутыя, можа кот быць нейкага дзіўнага колера, там блакітнага, таму што ён замазаўся ў фарбе. І тым не менш мы ўсё роўна ведаем, што гэта кот. Таму што ў нас няма вось такога, як у кампутарнай праграмы, ланцужку пытанняў. Замест гэтага ў нас ёсць распазнаванне нейкіх узораў агульных. Так, я зараз пра агульныя ўзоры падумала, яшчэ ведаеш, ты задаў пытанне пра дзіцёнка і кота, і я адразу падумала пра аксітацыны, пра тое, што насамрэч наша прывязанасць да катоў і астатніх жывёл часта бывае, таму што мы глядзім ім вочы, у нас вылучаецца аксітацын, які адказны за прывязанасць да дзіцёнка. Ага, гармон любові. Таму алгарытм вельмі гнуткі і працуе шмат у якіх выпадках. Так, і спрацоўвае нават ва ўмовах недасканалай інфармацыі. Мы можам убачыць фота кота, дзе там толькі ввогуле вочы да вушы, і ўсё роўна пазнаем. Мы самі пры гэтым не ведаем, як мы гэта робім. Так. То бок мараль у тым, што мы думаем зусім не так, як гэта робяць кампутарныя праграмы. Ці дакладна, мы думаем, а кампутарнай праграмы не. То бок для гэтага і спатрэбіўся штучны інтэлект. Кампутар пачаў думаць, прынамсі, падобна да нас. Так, у пэўны момант людзі зразумелі, што чалавецтву можа быць карысна, калі кампутары ў пэўных аспектах будуць думаць больш падобна да нас. Вось тое ж распазнаванне ўзораў, гэта ж не толькі коцікаў можна пазнаваць, а і, напрыклад, дапамагаць дактарам у дыягносіцы хвароб. Вось, напрыклад, можна навучыць штучны інтэлект, нейронныя сеткі, распазнаваць на рэнтген-здымках рак лёгкіх ці малочнай залозы на такіх ранніх стадыях, дзе для чалавечага вока яны яшчэ не заўважныя.
А можна яшчэ і старажытныя мовы чытаць? Я памятаю, недавно была такая гісторыя. Так, я таксама бачыў такія гісторыі, што навукоўцы выкарыстоўваюць нейронныя сеткі, каб хутчэй чытаць тэксты на старажытна-грэчаскай мове ці клінапіс з двухрэча ці Месапатаміі старажытнай. Але ж, дарэчы, нейронныя сеткі выкарыстоўваюцца і ў кантэксце сучасных моў, напрыклад, у кампутарах і тэлефонах для распазнавання вуснай мовы. Так, такую традыцыйную праграму не асабліва магчыма навучыць разумець чалавечую мову, таму што ў людзей розныя галасы, розныя інтанацыі, акцэнты, на запісу можа быць там нейкі шум гукавы. І вось алгарытмічная логіка не можа з гэтым управіцца. Але дзякуючы нейронным сеткам мы можам размаўляць з кампутарам. Напрыклад, людзі са слабым зрокам могуць не бачыць, што на экране, але могуць голасам даваць нейкія каманды, кампутар іх будзе разумець, ці там тэлефон, напрыклад, і будзе рэагаваць адпаведна. І шмат яшчэ якіх карысных рэчаў сталі магчымыя дзякуючы штучнаму інтэлекту. Добра, тады пытанне, як навучыць кампутар, каб ён разумеў тваю мову, што ты ад яго хочаш, рабіў правільную выснову і тое дзеянне, якое табе патрэбна. Вось у нас у мінулым сезоне быў выпуск пра біёніку. Так, пра вынаходніцтвы розныя навуковыя, якія былі натхнёныя прыродай. Можна сказаць, што штучны інтэлект таксама натхнёны прыродай. Нашай уласнай, то бок тым, як працуе наш мозг. І нейронныя сеткі, адпаведна, спрабуюць імітаваць працу мозга. Але тут, напэўна, варта паразмаўляць пра тое, што такое нейроны. Так, натхняцца працай чалавечага мозгу гэта класна, і шмат хто гэта робіць, але мы ж дагэтуль не так шмат пра гэта ведаем. Мозг — гэта самая невывучаная структура нашага арганізма. Але я так разумею, што праграмісты не ішлі вельмі глыбока ў гэтыя веды, а калі вельмі спрошчана, то у нашым мозгу ёсць мільярды звязаных паміж сабой нервовых клетак, нейронаў, і яны перадаюць паміж сабой інфармацыю ў выглядзе электрычнага сігналу. То бок, калі спрошчана, нашыя думкі — гэта электрычнасць. І розныя нейроны адказваюць за розныя рэчы, і паміж імі за кошт спецыяльных адросткаў гэтых клетак фармуюцца нейронныя сувязі. Клеткі звязваюцца паміж сабой, і па іх цячэ гэтая электрычнасць. І гэтыя сувязі, яны будуюцца і змяняюцца цягам жыцця. Некаторыя з іх могуць рабіцца больш слабымі, як, напрыклад, калі ты нешта вывучыў і не паўтараеш, ці будавацца новыя. Так, і мы насамрэч ужо даволі доўгі час ведаем пра існаванне гэтых нейронаў. Яшчэ ў 40-х гадах быў такі канадскі псіхолог Дональд Хэб, які сфармуляваў такую знакамітую думку. Neurons that fire together, wire together. То бок, калі нейкія нейроны рэгулярна актывуюцца разам, уключаюцца разам, то паміж імі фармуюцца больш моцныя нейронныя сувязі. Вось ты памятаеш, напрыклад, Аня, як ты вучылася катацца на ровары? О, канешне, памятаю, тому што я навучылася не шмат гадоў таму. Не магу нават сказаць цалкам, што навучылася, таму што я ўсё ж такі перфекцыяніст, і я дагэтуль не пачуваюся вельмі упэўнена, напрыклад, на шашы. У мяне ў дзяцінстве ровара не было, але ён быў у маёй кузіны у вёсцы. І калі я прыязджала ў вёску ў дзяцінстве, то ў мяне былі тыдні, калі я магла паспрабаваць на ім ездзіць. Я нават навучылася трымаць раўнавагу і ехаць уперад. Адзінае, што я не навучылася гэта тармазіць, таму што тармазоў на гэтым ровары не было ў прынцыпе. І трэба было саскокваць. І таму, калі я вучылася ўжо ў дарослым жыцці, па-першае, вельмі лёгка ўсплылі ў галаве вось гэтай веды пра то, як трымаць раўнавагу. І гэта было цікава, таму што, прайшло гадоў 20 з таго часу. А па-другое, мне давялося пераадольваць гэты рэфлекс саскоквання з ровара, таму што дарослая жанчына, якая саскоквае з ровара ў любой незразумелай сітуацыі, выглядае дзіўна і небяспечна. Аднаразовы такі ровар. Так.
Ну, атрымоўваецца, што мы з табой у такім эксклюзіўным клубе людзей, якія навучыліся катацца на ровары ўжо ў дарослым узросце. Я навучыўся, калі мне было 23 гады. Я добра гэта памятаю, таму што мяне вучыла моя будучая жонка. Шмат хто спрабаваў, але не здалася вось толькі яна. Вось гэтае адчуванне, да, калі трэба і баланс трымаць, і педалі круціць, і глядзець на дарогу перад сабой, і неяк там спрабаваць кіраваць. І ўсё гэта адначасова, і ўсё гэта новае. Задзейнічана шмат нейронаў, не звязаных яшчэ паміж сабой. А цяпер, калі ўжо навучыўся і ездзіш на ровары, то гэта ўспрымаецца як нейкая адзіная цэласная дзейнасць. Таму што ўжо сфармаваліся вось тыя нейронныя сувязі. Ну так. Ну вось і штучныя нейронныя сеткі імітуюць гэтую працу нейронаў у нашым мозгу. Так, цікава. А якая ў іх тады структура? Я ведаю, што ў нашым мозгу ёсць слаі нейронаў. Ёсць тыя, хто атрымоўвае першасную інфармацыю, напрыклад, там, ад вачэй, ці ад скуры, тактыльную нейкую інфармацыю, а ёсць тыя, што яе апрацоўваюць. А што з кампутарнымі сеткамі? А тое ж самае. Штучная нейронная сетка складаецца з некалькіх слаёў. Ёсць слой, які атрымоўвае інфармацыю. Ну вось, напрыклад, фота, дзе можа быць код, а можа і не быць, і трэба гэта вызначыць. Пасля ідуць слаі, якія гэту інфармацыю апрацоўваюць, іх звычайна некалькі. І пасля ёсць слой, які адказвае за выснову. Ёсць там па выніку код ці не. Слухай, ну ты так кажаш пра нейроны, але нейроны гэта жывыя клеткі ў нашым мозгу. У кампутара клетак не мае. Як гэта працуе? Што за слаі ў кампутара? Ну так, у штучнай нейроннай сетцы, зразумела, гэта не біялагічная клетка. Там нейрон гэта метафора. Насамрэч, гэта матэматычная функцыя. То бок, гэта нейкая формула, якая атрымоўвае дадзеныя лічбы ад іншых нейронаў, робіць з імі нейкія вылічэнні і перадае лічбу, якая па выніку атрымалася, іншым такім жа метафарычным нейронам. Вось у кожнага нейрона звычайна ёсць некалькі такіх уваходаў і адзін выхад. Вось праз уваходы ён атрымоўвае інфармацыю ад іншых нейронаў, праз выхад перадае яе далей. У кожнага ўвахода ёсць тое, што называецца вага. Гэта нейкае значэнне, якое паказвае, наколькі важная інфармацыя з гэтага ўвахода. То бок гэта прыблізна адпавядае таму, наколькі моцная сувязь паміж гэтымі нейронамі, ад якога атрымоўваецца інфармацыя і які атрымоўвае інфармацыю. І вось праз гэты ўваход у нейрон прыходзіць нейкая інфармацыя, нейкая лічба, ён памнажае гэтую лічбу на вагу і пасля сумуе значэнне з розных уваходаў. І ў нейронаў ёсць яшчэ такі канцавы разлік, які дапамагае на падставе вось гэтай сумы, якая атрымалася, вызначыць, ці варта нейрону актывавацца, то бок уключацца і перадаваць інфармацыю далей. Ці атрымалася нешта такое неістотнае, што і не варта перадаваць далей, таму што гэта проста нейкі шум. Гэта незначная, неактуальная, нерэлевантная інфармацыя. І розныя нейроны у нейроннай сетцы штучнай адказваюць за розныя рэчы. То бок, калі на прыкладзе кота на фотаздымку аналізуе штучны інтэлект фотаздымак кота, так? А там дзіцёнак у масцы кота. І вось ён бачыць, гэты штучны інтэлект заўважае вусы і дае сігнал з аднаго ўваходу, што там ёсць вусы, з іншага, што там ёсць вушы, але астатняя інфармацыя да астатніх нейронаў ідзе пра тое, што гэта ўсё ж такі чалавек і што на ім маска. І атрымоўваецца, што сігнал пра тое, што гэта кот, ён меншы, чым сігнал пра тое, што гэта чалавек, і таму штучны інтэлект вырашае, што гэта ўсё ж такі чалавек, а не кот. Правильно? Так. Можам, вось вяртаючыся да прыклада з катом, паглядзець на нейкі такі больш асабісты прыклад. Давай, напрыклад, уявім, што недзе ў гэтых прамежкавых слаях ёсць нейрон, які адказвае за вушы. Яго місія зразумець, ці бачна тут каціныя вушы. Для таго, каб гэта зразумець, яму патрэбныя розныя дадзеныя ад папярэдніх нейронаў з папярэдніх слаёў. Гэта і форма трохкутная, гэта і тое, што іх павінна быць 2, калі іх 7, то гэта ўжо, прынамсі, не адзін код, а магчыма, увогуле не код. Яны павінны быць больш-менш сіметрычныя. Калі ў розных месцах проста 2 трохкутнікі, напэўна, гэта не вушы, ці з катом нешта моцна не тое. Тэкстура павінна быць адпаведная да футра. Колер звычайна
рыжыя каты ці чорныя сустракаюцца часцей за ружовых. І вось у кожнага ўвахода з гэтых розных нейронаў ёсць твая вага. Да, форма, напрыклад, магчыма, больш істотная за колер ці тэкстуру, таму што колер і тэкстура могуць моцна залежаць ад якасці фота. Калі там все размытае, то не бачна тэкстуру, калі там цёмнае памяшканне, то незразумелы колер. І вось на выхадзе гэты нейрон, які адказвае за вушы, падлічвае суму і вырашае. Так, падобна, што вось на гэтай выяве ёсць вушы. Ці не падобна, што на гэтай выяве ёсць каціныя вушы. І пасля перадае ў наступны слой, і такім чынам вось ёсць нейроны, якія таксама адказваюць за хвост, ці лапы, ці за галаву, і ў выніку на базе гэтых дадзеных робіцца выснова, код гэта ў выніку ці не. Слухай, калі мы ўжо пачалі казаць пра колькасць і пра нешта намаляванае, магу я зараз задаць табе пытанне, чаму тада нейрасетка Midjourney, якая малюе малюнкі, ўсё ніяк не спраўляецца з колькасцю пальцаў. Зараз пачала, падаецца, ўжо спраўляцца з колькасцю пальцаў на руках у людзей. Ну так, зараз ужо спраўляецца ў большай частцы выпадкаў, але так, сапраўды, калі з'явіліся гэтыя мадэлі, якія малююць, у іх было шмат праблем з менавіта пальцамі. І тут, па-першае, нейронная сетка нічога не ведае пра анатомію чалавека. Так, яна проста бачыла вельмі шмат фотаздымкаў ці малюнкаў людзей, і на падставе гэтых фотаздымкаў і малюнкаў вывучыла пэўныя патэрны, пэўныя ўзоры, з якіх элементаў звычайна складаецца чалавек, прынамсі, наколькі яго бачна на выявах. І, напрыклад, твары ў яе звычайна атрымоўваюцца лепш, таму што твары нашмат часцей з'яўляюцца фокусам, да, цэнтральнай часткай выяў людзей. А пальцы не. І яны могуць патрапіць у кадр, могуць не патрапіць у кадр. Там на нейкім фотаздымку хтосьці трымае руку ў кішэні, бачна толькі вялікі палец. На іншым фотаздымку хтосьці кудысьці паказвае, бачна толькі указальны палец. Яшчэ недзе пальцы сагнутыя, ці з-за ракурса бачна толькі частку рукі. І паколькі ў сеткі няма разумення, што такое рука чалавечая, што яе звычайна 5 пальцаў, то яна і не лічыць тыя пальцы. Яна проста спрабуе паўтарыць узоры, якія яна бачыла. І вось у ранніх версіях гэта атрымоўвалася ў яе не вельмі. Пасля ўжо пачалі мэтанакіравана працаваць, каб гэта палепшыць, і насамрэч стала лепш. Добра, але я ж ўсё ж такі не разумею, як гэтае глыбокае навучанне адбываецца. Калі мы кажам пра чалавека, ну, напрыклад, я дзіцёнак, я нарадзілася, і вось у мяне адбылася першая сустрэча з катом, і я заўважыла нейкія агульныя яго рысы каціныя, але я яшчэ не ведала, што гэта кот, але праз шмат разоў сустрэчы з катом я ўжо ведаю, што гэта кот, што ад яго чакаць і чым ён адрозніваецца ад сабакі. Таму што ў мяне ёсць жыццёвы досвед. А што з кампутарам? Дарэчы, каб зразумець канцэпцыю кот, табе патрэбна яшчэ сустрэцца і не з адным катом. Каб у цябе сфармавалася разуменне, што кот гэта нейкая група істот, гэта нейкая катэгорыя, а не толькі той канкрэтны код, які ў цябе жыве. Так. Ну вось, нейронныя сеткі зноў-такі ў пэўным сэнсе таксама вучацца праз досвед. Тэхнічна гэта адбываецца, ну, калі вельмі спрошчана казаць такім чынам. Мы збіраем нейкую выбарку матэрыялаў для трэніроўкі сеткі. То бок, на частцы фотаздымкаў ёсць каты, на частцы фотаздымкаў нейкія іншыя рэчы. Іх павінна быць шмат. Гэтую выбарку мы падзяляем на дзве часткі. Ёсць навучальная частка, ёсць тэставая частка. І спачатку мы ўжо казалі, што нейроны гэта вось гэтыя функцыі, у якіх ёсць розныя вагі для розных уваходаў. Гэтыя вагі выстаўляюцца выпадкова, рандомна. І вось праз гэтую першую версію сеткі так мы прапускаем гэтыя дадзеныя. Вось гэтыя навучальныя матэрыялы, фота з катамі ці без. Сетка прапускае яго праз гэтыя слаі, слой, які адказвае за нейкія там лініі, формы, колеры, слой, які адказвае там ужо за часткі цела і таму далей. І кажа, так, вось гэта код, вось тут таксама код, вось тут не код, вось тут можа таксама не код, і гэта код. А насамрэч там на адной фотцы бульбіна, на другой сякера, на трэцяй панда, я не ведаю, а на чацвёртай там топашка з калыханкі. Зразумела, што сетка пакуль не ведае нічога гэтага, таму што яна толькі пачала сваё навучанне. І сетка пачынае па слаях глядзець, з якога месца пачалася памылка, з якога месца яна прыйшла да не той высновы. А хто ёй кажа, што гэта памылка? Чалавек? Чалавек, так.
звычайна гэтыя дадзеныя, на якіх вучыцца сетка, яны ўжо загадзя анатаваныя. То бок чалавек праглядзеў кожную фотку і падпісаў: вось тут код, вось тут не код. Толькі сетка глядзіць на гэтую анатацыю ўжо пасля таго, як зрабіла сваю выснову, каб даведацца, правільна яна здагадалася ці не. І сетка пачынае адсочваць у зваротным накірунку: ага, вось на гэтым моманце я яшчэ думала, што гэта не код. А вось тут я пачала думаць, што гэта код. Значыць, з гэтымі вагамі, з гэтымі параметрамі нешта не так. І пачынае іх змяняць. І гэта паўтараецца шмат разоў, і цягам часу сетка пачынае лепш разумець, на што трэба колькі звяртаць увагі, каб пазнаваць кота. То бок гэта ўсё паўтараецца, пакуль сетка не пачынае адказваць правільна. І такім чынам нейкія нейроны, вось нейкія гэтыя вагі становяцца больш значнымі для яе, каб пазнаць кота, чым іншыя, правільна? Так. І вось я казаў, што ёсць дзве часткі матэрыялаў для навучання сеткі, ёсць навучальная і тэставая. Так. Вось на гэтым этапе становіцца патрэбна тэставая частка. То бок матэрыялы, на якіх сетка яшчэ не вучылася. І яны патрэбныя для таго, каб быць упэўненымі, што сетка не навучылася проста пазнаваць тыя канкрэтныя фотаздымкі, якія ёй ўжо паказвалі. Што і ў новых умовах з незнаёмымі фотаздымкамі яна па-ранейшаму можа пазнаваць, што гэта кот. Гэта як дзіцёнак, які навучыўся пазнаваць свайго кота, але не ведаў іншых, і таму можа не зразумець, што перад ім таксама кот, калі гэта будзе не кот з іх кватэры. Так, ці дзіцёнак, які па тэлебачанню убачыў мульцік Том і Джэры. Ага. І Том для яго ніякім чынам кота не нагадвае, таму што насамрэч не так ужо ён і падобны да там Ваські, які бегае па кватэры. Зразумела. Але, як мы ўжо казалі, нейронныя сеткі ў сучасным грамадстве выконваюць вельмі шмат розных функцый. І для розных відаў задач існуюць розныя віды сетак. Вось калі ўзяць наш прыклад з катом і выявамі, то для такога кшталту задач звычайна выкарыстоўваюцца так званыя згортачныя ці канвалюцыйныя нейронныя сеткі. У іх ёсць адмысловыя слаі для пошуку узораў. І яны якраз добра прыстасаваныя для распазнавання выяў. І вось прыклад, які быў у медыцыне, праглядаць рэнтген-здымкі і шукаць прыкметы нейкіх хвароб. Гэта таксама робяць згортачныя нейронныя сеткі. О, я ведаю класны прыклад. Ага, распавядзі. Адзінае, што я не памятаю імён, але у гэтым годзе грашовую вялікую прэмію атрымаў студэнт, які выкарыстоўваў вось, напэўна, гэтыя згортачныя нейрасеткі для аналізу адбіткаў пальцаў, то бок у дактыласкапіі. Ну, мы ўсе ведаем, што калі зрабіць нейкае правапарушэнне, нейкае злачынства, то крыміналісты, яны будуць шукаць нашыя адбіткі пальцаў на паверхнях, таму што у кожнага чалавека гэтыя адбіткі пальцаў унікальныя, і маючы базу гэтых адбіткаў пальцаў, можна знайсці гэтага чалавека. Але была такая праблема, таксама, якая існавала шмат дзясяткаў гадоў. Крыміналісты, яны лічылі, што на кожным пальцы гэтыя адбіткі, яны унікальныя. Таму што ўжо шмат разоў спрабавалі аблічыць гэтыя адбіткі, неяк падлічыць нейкія заканамернасці і не знаходзілі іх. У сэнсе, напрыклад, што незразумела, ці звязаны адбітак майго указальнага пальца і адбітак майго сярэдняга пальца, так? Так, лічылася, што на кожным пальцы адбітак свой і ніякай заканамернасці няма. І, канешне, біёлагі скептычна адносіліся да гэтага, таму што яны разумелі, што калі эмбрыён развіваецца і ў яго вось з'яўляюцца, напрыклад, пальцы, то актывуюцца адны і тыя ж гены для ўсіх пальцаў, і, напэўна, ўсё ж такі нейкія падабенствы не толькі саміх пальцаў, а і скуры і адбіткаў пальцаў таксама павінны быць, але таксама не маглі іх знайсці. І вось вырашыў гэтую праблему студэнт, які проста скарміў шмат адбіткаў пальцаў у нейрасетцы, і яна даволі хутка знайшла гэтыя заканамернасці, якія не маглі знайсці людзі дзесяткі гадоў. То бок зараз все стала значна лягчэй, таму што раней трэба было мець адбіткі ўсіх 10 пальцаў у базе. Напрыклад, калі ты знайшоў адбітак вялікага пальца ці пястука, як яго яшчэ называюць, то ты мог яго параўнаць з менавіта адбіткам вялікага пальца. А зараз ужо знайшлі заканамернасці на ўсіх пальцах, і можна, прааналізаваўшы адбітак, які ў цябе ёсць у базе,
пазнаць адбітак іншага пальца, напрыклад, мезенца. І нават зараз крыміналісты, якія не маглі раскрыць доўгі час нейкія злачынствы, яны зноў за іх узяліся і пішуць гэтаму хлопцу з падзякамі. Бедныя злачынцы. Як складана ім стала жыць. Ну так. Ну вось так, у згортачных сетак вельмі добра атрымоўваецца знаходзіць узоры нават там, дзе для чалавека яны зусім невідавочныя. Але ёсць і іншыя віды нейронных сетак, напрыклад, так званыя рэкурэнтныя сеткі. Рэкурэнтныя сеткі, у іх ёсць памяць пра папярэднія дадзеныя, з якімі яны працавалі. Бываюць кантэксты, у якіх варта памятаць, што адбывалася раней. Такі відавочны прыклад — гэта машынны пераклад. Гэта тое, што калі Google Translate перакладае нейкую рускамоўную інфармацыю на беларускую, там ёсць слова «белкі» ці «белкі», ён будзе ведаць. Гэта вавёркі ці бялкі, зыходзячы з тых сказаў, якія ён ужо перакладаў. Так, менавіта. Які прыгожы ліст. Гэта пра дрэва ці па пошце нешта прыйшло. Важна памятаць кантэкст, якія словы і думкі фігуравалі раней. І ўвогуле не толькі машынны пераклад, вось такія рэкурэнтныя сеткі добра падыходзяць да працы з паслядоўнасцямі дадзеных. Гэта можа быць і гук у тым ліку, гэта могуць быць рэкамендацыйныя алгарытмы. Так, калі мы глядзім відэа на YouTube ці TikTok, ці Netflix, ці вось там падкасты слухаем на Spotify, ці не ведаем, дзе вы нас зараз слухаеце. І алгарытм паступова імкнецца праз гісторыю таго, што мы ўжо глядзелі, які контент мы ўжо спажывалі, зразумець, што нам прапанаваць далей. Ага. Это вось я недавно доглядела Reels до конца про рухи квадроберов, и зараз у меня вся лента у курсах. Оказывается, дорослые люди проводят курсы квадробінгу з рухамі, які можна выкарыстоўваць. Дарэчы, як фізічная нагрузка даволі такі цікава. І можа нават спатрэбіцца ў некаторых жыццёвых сітуацыях. Хто не ўяўляе, як гэта выглядае, загугліце. І пасля, магчыма, Google будзе прапаноўваць вам шмат чаго цікавага, дзякуючы рэкурэнтным сеткам. А яшчэ вось з'явілася некалькі год таму больш новая распрацоўка, называецца трансформеры. Я калі упершыню пачуў назву трансформеры, у мяне, конечно, асацыяцыя была з серыяй там баевікоў, да? А у мяне з мульцікамі. Ну так, у нашым дзяцінстве былі мульцікі, зараз там шмат фільмаў павыходзіла амерыканскіх. Гэта не яны. Гэта нейронныя сеткі. Ну і вось чым добрыя гэтыя трансформеры, гэта тым, што яны пераадольваюць праблему, якая была ў рэкурэнтных сетак, напрыклад. Напрыклад, вось з машынным перакладам, калі вельмі доўгі тэкст, і там шмат слоў адпаведна, і кожнае гэта слова трэба прапусціць праз кожны слой, то сетцы становіцца складана бачыць гэтую сувязь паміж словамі. То бок, калі там 3 сказы, тады нармальна яна ўсё разумее. Калі там некалькі старонак, то робіцца складана ўзгадаць, што адбывалася раней, убачыць гэтую сувязь, і пачынаюцца нейкія галюцынацыі. Гэта таму, калі я засоўваю цэлую PDF-ку ў Google Translate, то спачатку белкі гэта бялкі, а пад канец тэксту яна ўжо вавёркі. Так. Таму што ён не ўтрымлівае гэтую інфармацыю. Вось трансформеры гэтую праблему вырашаюць тым, што яны здольныя адначасова глядзець на розныя часткі тэкста. Там розныя сказы, розныя словы, і, адпаведна, больш відавочныя робяцца сувязі. І вось гэтых галюцынацый робіцца менш. Нічога сабе. Я б таксама хацела ўспрымаць галаву ў нейкай навукова-папулярнай кнізе адначасова з розных старонак. Так. Гэтыя трансформеры, яны асабліва добра прыстасаваныя для працы з тэкстам. То бок, машынны пераклад робіцца яшчэ лепш. Рознага кшталту, вось чат-боты, да, твой чат-GPT. На базе гэтых трансформераў. Хаця нават, канешне, калі вельмі доўгую размову весці з чатам GPT, то ўсё роўна прыходзіць момант, калі ён ужо не вельмі добра арыентуецца ў тым, што адбывалася раней. То бок абмежаванні ёсць і ў трансформераў таксама. Зразумела. Ну і ёсць насамрэч яшчэ шмат іншых тыпаў нейронных сетак штучных. Вось, напрыклад, Midjourney, пра які ты казала, і іншыя сучасныя сеткі, якія ствараюць выявы, гэта звычайна так званы Generative Adversarial Network, генератыўна-канкурэнтныя сеткі. І шмат яшчэ іншых тыпаў, але вось у якасці прыклада мы разгледзелі гэтыя 3. Канвалюцыйныя ці згортачныя, рэкурэнтныя і трансформеры.
Добра, падаецца, што з нейрасеткамі мы разабраліся больш-менш. Прынамсі, цяпер я маю нейкае ўяўленне, як яны працуюць. Але ж мы хацелі паразмаўляць пра нобелеўскіх лаўрэатаў гэтага года, што атрымалі прэмію за нейрасеткі. І гэта была прэмія па фізіцы, але, наколькі я памятаю, там адзін з іх наогул не фізік, які іх унёсак у гэтую тэхналогію. Ну так, Джон Хопфілд, фізік, які зрабіўся кампутаршчыкам і заняўся штучным інтэлектам. Джефрі Хінтон, у яго адукацыя ўвогуле была па псіхалогіі, ён зацікавіўся нейрапсіхалогіяй і праз гэта прыйшоў да штучнага інтэлекта і кампутараў. Нейронныя сеткі існавалі насамрэч і да іх. У нашых галовах. І нават штучныя нейронныя сеткі існавалі таксама да іх. Хінтон якраз навучыў нейронныя сеткі вучыцца з уласных памылак. Вось тое, пра што мы казалі, што сетка, калі бачыць, што вынік не такі, як чакалася, і яна пачынае адсочваць, у зваротным накірунку, дзе была памылка, у якім памеры, і паступова рэгулюе гэтыя вагі нейронаў. І гэта дазволіла таксама стварыць шматслойныя сеткі. Ён яшчэ удзельнічаў у распрацоўцы машыны Больцмана. Гэта такая адмысловая нейронная сетка, якая можа не толькі самастойна вучыцца, але нават самастойна знаходзіць узоры, калі не казаць ёй, што менавіта шукаць. Гэта як? У традыцыйнай нейроннай сетцы, калі мы яе чамусьці вучым і даем ёй дадзеныя, ты ж фоткі кота, то мы маркіруем. Вось тут кот, тут не кот, тут кот, тут не кот. А машына Больцмана нават дадзеныя, якія не заанатаваныя, якія не апрацаваныя чалавекам, ідзе не пазначана, што вось тут адно адбываецца, тут нешта іншае, яна ўсё роўна можа сама навучыцца знаходзіць узоры. То бок падзяліць іх на катоў і не катоў. Ну так, то бок нават не ведаючы канцэпцыю кот і не ведаючы, што яна павінна катоў шукаць, яна можа зразумець, што ёсць нейкае падабенства паміж выявамі катоў. І гэта таксама быў такі вялікі прарыў. А у Джона Хопфілда, як у фізіка, натхненне якраз прыйшло з гэтай галіны, тэрмадынаміка, статыстычная механіка, і ён распрацаваў тэхналогію, як у нейронных сетак зрабіць памяць. Вось якраз утрымоўваць памяць пра дадзеныя, якія былі раней. Што ў выніку прывяло да стварэння рэкурэнтных сетак. І яшчэ ён зрабіў унёсак у з'яўлення штучных нейронных сетак, якія могуць пазнаваць узоры, нават калі дадзеныя пашкоджаныя ці няпоўныя. Вось там фота кота, дзе абрэзаныя вушы. Я уяўляю сабе гэта так, што калі нейрасетка аналізуе выяву кота, на якой вось у кота абрэзаныя вушы і не зусім зразумела, кот гэта ці не кот, то з'яўляецца шмат сігналаў. Гэта падобна там да кота, гэта падобна да дзіцёнка, таму што вочы вялікія, прыгожыя. Гэта падобна там яшчэ да нечага. І як з усіх тых думак у двухкосці сетка адбірае менавіта тыя думкі, якія прыводзяць яе да высновы. Ну, гэта насамрэч цікава, таму што ў сеткі, калі вось такая інфармацыя не поўная ці пашкоджаная, узнікае, умоўна кажучы, такая разгубленасць, што гэта можа быць тое, і тое, і тое. І вось тут якраз Хопфілда натхніла тэрмадынаміка. Калі ў нейкай фізічнай сістэме ёсць высокая ступень энтрапіі, то бок хаос, то гэтая сістэма, яна імкнецца да стабілізацыі, да таго, каб прыйсці ў стан, дзе мінімізуюцца выдаткі энергіі. То бок ад беспарадку прыйсці да парадку. Так. Ну вось, напрыклад, уявім сумную гісторыю са студэнцкага жыцця. Набыў ты пачак пельменяў замарожаных. Адчыняеш яго. Робіш гэта не вельмі ўдала, пельмені разлетаюцца ў розныя бакі. Так, і ёсць нейкі момант, калі вось яны там ляцяць, нешта кудысьці коціцца. Пасля праз паўсекунды будзе такі стан, калі частка пельменяў ўжо ляжыць нерухома, а частка яшчэ працягвае падарожнічаць там па кухні, і пасля ў выніку ўсё роўна гэта стабілізуецца. Так, пельмені ляжаць і чакаюць, пакуль ты іх падбярэш. Памыеш, да. Памыеш, так. І ўсё ж такі зварыш. Вось гэта якраз стабілізацыя сістэмы. Ад высокай энтрапіі ці хаоса прыйсці да больш такога стабільнага стана нізкага спажывання энергіі. І вось нейронныя сеткі таксама могуць працаваць прыблізна такім чынам.
Калі атрымоўваецца стан высокага хаоса і сетка разгубленая, яна не ведае, куды ісці далей, то яна шукае бліжэйшы самы стабільны стан. І сыходзячы з той інфармацыі, якая ёсць, не гледзячы на гэты шум, яна знаходзіць той варыянт, пры якім яна хутчэй за ўсё, найменшая колькасць крокаў патрэбна, каб стабілізавацца. І прыйсці да высновы, што не. Гэта ўсё ж такі не свінка Пепа, не мікрахвалёўка, не партрэт Гіпакрата, гэта кот. Добра, вось мы размаўлялі пра нейрасеткі дагэтуль у такім пазітыўным ключы. Якія праблемы прыносяць нам нейрасеткі і як мы, як чалавецтва, плануем з імі спраўляцца? Ну, праблем насамрэч шмат. У мінулым сезоне мы крыху размаўлялі пра там кампутарныя цэнтры, дзе знаходзяцца серверы, на якіх працуе вось той же ChatGPT, і колькі яны спажываюць энергіі і колькі патрабуецца вады для іх ахалоджвання. Яшчэ адзін момант, што мы ўсё больш і больш карыстаемся нейроннымі сеткамі, а нават самыя прасунутыя нейронныя сеткі рэгулярна памыляюцца. Вось гэта якраз да пытання пра галюцынацыі гэтых моўных мадэляў. Той же ChatGPT, зараз ёсць яшчэ Gemini, Claude, еўрапейская, дарэчы, мадэль таксама. У іх па-ранейшаму адбываюцца памылкі. У 23-м годзе быў выпадак у Штатах. Я думаю, шмат хто ведае, што ў Штатах так званае прэцэдэнтнае права. То бок у судебных справах прынята спасылацца і прымаць да ўвагі папярэднія судебныя справы. І вось у 23-м годзе быў выпадак, калі суд аштрафаваў адваката, які рыхтаваўся з дапамогай ChatGPT і ў выніку спасылаўся на судебныя справы, якіх насамрэч не існуе, таму што ён не пераправерыў тыя дадзеныя, якія ChatGPT яму згенераваў. А той гэтыя справы проста прыдумаў. Бедны адвакат. І гэта не заўсёды лёгка выправіць, бо, па-першае, мы не бачым дакладна, што там адбываецца ў тых нейронах, у нейроннай сеткі. І яна, па сутнасці, не ведае, таму што свядомасці ў яе няма, каб аналізаваць свае думкі. Гэта проста статыстычная мадэль. Яна спрабуе даць нейкі верагодны адказ. Для яе няма канцэпцыі праўда. Так, і ў яе няма пачування адказнасці нейкай. Ну так. Яшчэ адна праблема, вось мы казалі пра нейронныя сеткі, якія, напрыклад, малююць выявы. Якія, вось якраз вельмі рэальная пагроза для працы мастакоў. Але і акрамя гэтага, а ёсць такое этычнае пытанне, да? Адкуль яны навучыліся маляваць, адкуль узяліся тыя дадзеныя? Зразумела, што каб навучыцца маляваць, трэба вельмі шмат там сотні тысяч выяў. Так. І зразумела, што гэтыя выявы знаходзіліся з інтэрнэта, і у аўтара кожнай асобнай выявы ніхто не пытаўся дазволу, а ці можна мы навучым на базе вашых малюнкаў нейронныя сеткі маляваць, каб пасля яны маглі забраць вашу працу. То бок гэта парушэнне аўтарскіх правоў, па сутнасці. Ну, вось гэта такое невызначанае цалкам пытанне, таму што калі пісаліся законы пра аўтарскае права, зразумела, пра навучэнне штучнага інтэлекта ніхто яшчэ не думаў. Я вось хацела сказаць, што такая першая галоўная праблема, якую трэба будзе вырашаць чалавецтву, гэта перапісваць законы. На шмат якіх узроўнях, якія датычаць шмат якіх сфераў нашага жыцця. Так? Тут і мастацтва, і літаратура, і вось бяспека. Ну так, і вось тыя ж рэкамендацыйныя алгарытмы ў соцсетках, якія глядзяць, які контент мы спажываем, і падсоўваюць нам ўсё больш і больш такога ж контента, і ў выніку ізалююць нас ад іншай інфармацыі, якая таксама, магчыма, была б нам карысна. І гэтыя алгарытмы таксама, дарэчы, не адрозніваюць праўду ад фейкаў, карысныя парады ад шкодных і таму далей. То бок, атрымоўваецца, што нейрасеткі працуюць на карысць прапаганды, нават не заўважаючы гэтага. Так, і тут хочацца адзначыць, што Джефрі Хінтон, якому вось якраз далі Нобелеўскую прэмію за ўнёсак у развіццё нейронных сетак, таксама апошнім часам ўсё больш скептычна ставіцца да развіцця штучнага інтэлекта. Вось калі ён казаў на банкеце пасля цырымоніі ўручэння Нобелеўскіх прэмій пра мову, тут я вось выпісаў некалькі цытат. З аднаго боку, ён адзначае, што штучны інтэлект дазволіць нам стварыць разумных і дасведчаных памочнікаў, якія могуць павелічаць прадуктыўнасць практычна ва ўсіх галінах дзейнасці. На жаль, хуткі прагрэс нясе ў сябе шмат рызык.
Ён ужо прывёў да стварэння рэха-камер, якія падзяляюць і расколваюць грамадства. Ён ужо выкарыстоўваецца аўтарытарнымі ўрадамі для сачэння за сваімі грамадзянамі, а таксама ён выкарыстоўваецца кіберзлачынцамі. У бліжэйшай будучыні штучны інтэлект можа быць выкарыстаны для стварэння новых вірусаў і біялагічнай зброі. Усе гэтыя рызыкі патрабуюць тэрміновай увагі з боку ўрадаў і міжнародных арганізацый. І яшчэ ён азначае, што існуе і больш доўгатэрміновая экзістэнцыяльная пагроза, якая паўстане, калі мы здолеем стварыць лічбавых істот больш разумных за нас. Страшненько. Але ж не хацелася б спыняцца на гэтай думцы ўсё ж такі. Кожнае вынаходніцтва заўсёды несла ў сябе гэтую пагрозу. І так створаны чалавечы сусвет, што нават калі мы робім нешта добрае, мы не можам прадказаць, куды можа павярнуцца. Але ўсё ж такі прагрэс не спыніць. Памятаеш, былі ў 19 стагоддзі такія лудзіты? Не памятаю, раскажы, хто это. Гэта людзі, якія тады ўжо хваляваліся, што машыны забіраюць працу у людзей. Так, з'явіўся там нейкі станок, раней гэтым займаўся майстар, цяпер майстар не патрэбны. Іх вырашэнне гэтай праблемы было разбураць машыны. Таму, калі разбурыць машыны, то праца вернецца людзям. Зразумела, што гэта так у доўгатэрміновай перспектыве не спрацавала. Такі падыход не спрацоўваў раней і не спрацуе зараз. Што мы павінны рабіць, гэта асэнсоўваць, якія ёсць рызыкі. Насамрэч не толькі спадзявацца на законы. Вось, зараз, напрыклад, шмат у дачыненні да чаго законаў няма. Але гэта не перашкаджае нам думаць пра ўласную адказнасць. Добра, гэта выглядае вельмі падобным да маралі гэтага выпуску. У кожнай тэхналогіі ёсць два бакі. Мы павінны ўлічваць рызыкі і асэнсоўваць сваю адказнасць, але пры гэтым мы не можам спыніць прагрэс і не варта гэтага рабіць. Так, атрымалася, што такая ў нас мараль. Тады дзякуй. Да сустрэчы ў новых выпусках. Дзякуй, што слухалі нас. Сачыце за навінамі падкаста ў Instagram ці Telegram, каму дзе зручна. Дасылайце свае пытанні і тэмы, якія вас цікавяць. Да сувязі, да сустрэчы ў новых выпусках. Да сустрэчы!